драмтеатр і ратуша у незвичайній колористиці, стилізований зорник, усього 28 картин у різній техніці. Незнайомий дагэтуль город став для мастакоў новым творчым адкрыццём. Если бы я не попала сюда, не было бы этих работ. Город я увидела светлым, душевным, добрым. Я изобразила на одной из своих картин часы, ратуши. Я решила связать время и любовь. В общем-то, это две вещи действительно взаимосвязаны. Мяне ўразіў Магілёў і ў першую чаргу ваш музей. Напрыклад, музей этнаграфіі, дзе можна пазнаёміцца з беларускімі традыцыямі. Уразілі самі людзі, у іх цёплае сэрца. Я ў сваім стылі і каларыстыцы пра гэта распавёў. Назаўсёды застанецца ў памяці ваша культура і прырода. Магілёў – месца, якое натхняе мастака на творчасць. Гэта сапраўдны рай. Карціны – каштоўны падарунак гораду на дзень нараджэння. Яны застануцца ў фондах музея гісторыі Магілёва, як успамін пра гасцей мастакоў з усходу і захаду. Гэта 9 розных краін, 9 розных мастацкіх традыцый, 9 розных поглядаў. Гэта свежы, гэта абсалютна нічым не затуманены позірк на нашу краіну, на наш горад. І мы бачым, наколькі гэта прыгожы горад вачыма нашых гасцей мастакоў. Афіцыйнае адкрыццё выставы адбудзецца 28 чэрвеня, у дзень вызвалення Магілёва ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Ірына Бардзілоўская, Дзяніс Бутылін, навіны рэгіёна.